Радая вітаць вас. У той час, калі большасць збіраецца годна адпачыць, мы па-ранейшаму пакідаем за плячыма сотні кіламетраў, каб не пакінуць без увагі нават самыя аддаленыя куткі нашай краіны. Сёння спасцігаем мінулае Расонскага раёна. Мы прыехалі ў вёску Янкавічы Расонскага раёна. І я буду знаёміць вас з яе гісторыяй і, натуральна, з носьбітамі мясцовай аўтэнтычнай культуры. Ну а для каго мы сёння будзем выбіраць песню, дакладна ведае Юрась Вашук. Рад приветствовать всех, кто сейчас с нами. Представляю новый интересный проект «Ляльки Корпорейшн». «Лялькі Карпарэйшн» – мінскі калектыў, створаны прадзюсарам Андрэем Калінай на базе моладзевага фолк-гурта «Славянскі стыль», які складалі чацвёра выпускнікоў універсітэта культуры. Зараз выконваюць музыку ў стылі поп-фолк. Запрашаем гостей дорогих, мы сегодня вас тут повіншуем, добрых слов мы для вас не пошкодуем. Добрый день, заходзьце, калі ласка. Добрый день, аль ж нас добра сустрэлі такой песняй цудоўнай. Як вы бачыце, нас сёння гасцінна сустракае фальклорны народны калектыў «Крыніца». Расказвайце пра сябе трошкі. Калі вы заснаваліся? Ну, мы спяваем вельмі ўжо даўно. Можна сказаць, што ўжо гадоў, можа, і 30, і 40 некаторыя. Ну, вось мы як народныя атрымалі, гэта ўжо будзе скора 15 год. А з чаго вы пачыналі? Пачыналі мы з таго, што быў клуб, трэба было прыхадзіць і ставіць канцэрты. Дзе хто што якую песню учуе, там хто-то дзе-то па радыё спяваў, хто-то там ад мамы навучыўся, хто-то ад бабулі. Пасею я лён, лён, канапелькі, ой, наляцелі пташкі, канарэйкі. Пусці мяне, маці, пагуляці, пташа канарэя паганяці, а цябе пусціўшы, не даждаці, не дажыдай, мамка, у нядзелю, ой, а дажыдай, мамка, у панядзелак. Раней жа ж вось зайдзём аж за 5 кіламетраў на танцы, а назад жа трэба ісці, а баімся, нас малых яшчэ як хадзілі на танцы, як я вось у сваю маладосць пачынала хадзіць. Дарослыя не дужа любілі, каб мы таны там ужо на пару хадзілі, дык мы ззадзі ідзём, і тады, чтоб не страшна было па гэтых кустах, усю дарогу песні спяваем. І прыпеўкі, чтоб не чуць там, дзе хто зашавяліўся, ці што, ўсю дарогу з падругай песні распяваем. І яшчэ так. Ну, вось так я навучылася і танцаваць. Вось, і все эти танцы, вось мы што і на рэчаньку, і карабейнікі, і Сямёнаўну, і зялёную рошчу, і джанджоху гэту бачыла, як то танцуюць хлопцы. Больш за 200 гадоў таму на месцы сучасных Янкавічаў рос лес ды хмызняк. Панскі эканом Янка атрымаў гэтыя землі за добрую службу. Нічым адметным Янка не вылучаўся, хіба што фізічнай сілай. За 3 гады выкарчаваў ён лес, асушыў балота і пабудаваў сабе дом. Неўзабаве ажаніўся з гэткай жа працавітай дзяўчынай, і нарадзіліся ў іх два сыны і волаты. За незвычайную сілу і працавітасць прыжылася назва вёскі Янкавічы. Сёння мы ў вёсцы Янкавічы Расонскага раёна Віцебскай вобласці, дзе нас гасцінна сустракае народны фальклорны калектыў «Крыніца». Иван молодою, не стой над рекою, не стой над рекою, не махай рукою. Не махай рукою, не быть за тобою. Ускочь з моста в речку, вискоч, не вмочися. Вискоч, не вмочися, тоді похвалися. Ну, танцы у нас были, гэты старинные, потому что я еще как была малая и бегала же на эти танцы, и помню гэты танцы. Уже тут было простей. Мы молодежь, свою молодость запросили, и они с нами танцевали. Вось. А с песнями было уже трошку тяжей. Пришлось нам ходить, как кажуць, по сялу, к бабулькам к этому и спрашивать песни. Вот такую мы спочатку пришли, такая Ганна, Яшенко Ганна Ивановна, старая, уже померла она вот 2 гады, и на вельмі много нам песен подарила, таких песен добрых, старинных, что вот тады Савченко Мария Миколаевна, она еще живее, и уже вот 85, наверное, уже 85 год. Ну и вот так по крупицам, по всему району, зажиночную, жнивную, то есть проспеваем одну песню. Ага. А гэту вам хто наспяваў, ці вы яе самі ведалі? А гэту жніўную, вот Яшенко Ганна Ивановна, не, гэта все старые песни, такие, которые зараз уже только мы спеваем, наверное, в районе. Да, запоминайте. Красно солнце, красно солнце не погодится. Рано всходит, рано сходит, поздно котится. А мне молодой, а мне молодой домой хочется. Белые ручки, белые ручки промахались. Асабліва ганарацца жыхары вёскі Янкавічы сваімі колішнімі землякамі, славутым родам Павалішыных, у прыватнасці Іларыёнам Афанасьевічам, віцэ-адміралам, які тут, дарэчы, пахаваны. Нарадзіўся віцэ-адмірал 13 кастрычніка 1739 года ў сяле Маркіна Разанскай губерні. Кацярына II не раз называла яго адным з самых бескарыслівых людзей Расіі. 14 верасня 1797 года ён узнагароджаны ордэнам святой Ганны і звольнены са службы з мундырам і поўным жалаваннем. З'язджае з сям'ёй у свой маёнтак Павалішына ў вёсцы Янкавічы. Гэтым разам каманда праграмы «Наперад у мінулае» у вёсцы Янкавічы Расонскага раёна у гасцях у народнага фальклорнага калектыву «Крыніца». Неправдивая калина, Неправдивая калина, казала, цвести не будешь, казала, цвести. Выпустила. Белый листик выпустила. Неправдивая Манечка. Неправдивая Манечка. Казала, замуж не пойдешь. Казала, замуж не пойдешь. Як прийшли свати, дик пішла. Як прийшли свати, дик пішла. Молодого Ванечку любила. Молодого Ванечку любила. Колькі слухаю песняў такіх народных, спачатку замуж хочуць, а потом, як замуж пойдуць, то гаруюць там за мужам. Ну так гаруюць, а што Замуж ж. не напасть, лишь бы Да, замуж не не пропасть. пропасть. Замуж выйти трэба знаць, позна легче, рано встать. Ці хадзілі вы на купалле, там ці плелі, плялі вянкі? Ходили на купальне. Раней купальне ж рабілі на Вялікай горе. У нас такая гора называлась Красная гора. Самая высокая гора. И возера там далей было. Ставили днем, яшчэ хлопцы рабілі шост большой, і туды калясо ложили, і тады ўжо всяких там і трапки, які там, і мочили вот у солярку, там у керосин. Ну і вось тады запаливали і спевали песни. Купаленька, ой, купаленька, ночь маленькая, и ночь маленькая, а я молода, ой, я молода, ночь не спала, и ночь не спала. Кашуленьку, ой, кашуленьку вышивала, и вышивала. И чтоб я знала, ой, чтоб я знала, что старому, и что старому, и вышила я, ой, вышила я крапивою, и крапивою. Здесь очевидно, опять же, что это песня обрядовая, купальская, тем более, что здесь прям в первом куплете об этом поется, купаленька. Но здесь хорошо, что показана вся подготовка женщины к празднику. Понимаешь, она всю ночь вышивала, готовилась к празднику. Чтобы нарядной Чтобы прийти. быть И мелодика красивой. интересная. И мелодика, да, действительно интересно. Можно разложить голоса красиво. Ой, чтоб я знала, что молодому, и что молодому, и вышила б я, ой, вышила б я всей травою, и всей травою, и выстрачала, ой, выстрачала б шелковою, и шелковою. У вёсцы Янкавічы была царква, дзе знаходзіўся фамільны склеп роду Павалішыных. У 2004 годзе археолагі пачалі тут раскопкі. За свае заслугі адмірал Павалішын атрымаў шпагу з дыямантамі і 600 душ сялян у Полацкай губерні. У Янкавічах ён пабудаваў школу, царкву і бальніцу, дзе вяскоўцаў лячыў доктар з дыпломам. На падмурку бальніцы зараз месціцца школа, якая ў 1980 годзе атрымала імя Іларыёна Афанасьевіча Павалішына. Паводле даследаванняў, Павалішын сышоў з жыцця ў красавіку 1799 года. 10 красавіка яго пахавалі ў склепе царквы, ім жа пабудаванай. Вось так прыемна, душэўна, па-сямейнаму мы бавім час у гасцях у фальклорнага народнага калектыву «Крыніца». Раней жанчыны ўсё время спявалі, спявалі ўсякія песні. І я говорю, что, ну, не помню, якія у дзяцінстве, но спявалі, заўсёды спявалі. І нават калі ўжо ішлі з гэтых са снапоў, і калі ехалі, і на конях жа вазілі эти снапы, і ўсё глядзіш, і чуеш, усё спяваюць песні. Вось Анюта паехала, чуеце, ўжо спяваюць, Анюта домой паехала, спяваюць. Як бы ні былі замарыўшы, ўсё роўна едуць і з песнямі. Ну, и я так думаю, что мы теперь тоже добро живем, весело живем и добро все есть. Але ранее некие люди были проще, веселейшие. Ой, зашумела, в городе морковка. Ой, заболела, Танюши головка. Ой, захотела вишневого соку. А вы идите и приведите Иванечку стоку. Нехай добуде, нехай достане вишневого соку. Калина сына, то можно достать. А на дочушку, прошу выбачать. У отца и мамки все ровные дети. Сыны дочушки, все ровные служки. Хочу вам сказать вялікі дзякуй, і я так зразумела, што ваш рэпертуар настолькі стаўся багатым з-за таго, што вы паездзілі па вёсках, паслухалі вось гэтых бабулек, запісалі гэтыя песні, што я перакананая, што мы з вамі сустрэнемся яшчэ разок, але ж ужо на тэлеканале «Беларусь-3». Вось такія цудоўныя песні праспяваў нам калектыў з вёскі Янкавічы. Уся работа па перапрацоўцы адной з іх ускладаецца на Юрася Вашука. Я ж з вамі развітваюся да наступнага раза. По традиции мы переходим к студийной части нашей программы и вместе с группой «Ляльки Корпорейшн» попытаемся дать новую жизнь купальской песне. Начинаем. Вышивала, Вышивала кашуленьку, ой, кашуленьку. Фонограммкой попробуем. Угу, давай. И... Купалинка, ой, купалинка. На самом деле мы выбрали эту песню, потому что нам понравилась ее мелодика больше, чем все остальные представленные песни. Понравилась по тексту, потому что она обрядовая, купальская, и там рассказывается о том, как девушка собирается готовиться к этому празднику. И выстрачала, ой, выстрачала б жигучкаю, жигучкаю. Мы представляли себе, что это будет какая-то такая спокойная песня, поскольку все купальские песни — это в основном хороводные, то вот рассчитывали, что она будет тоже какого-то хороводного типа. И услышав вот уже нашу готовую аранжировку, не ожидали, думая, что будет вкусно. Даша, что тебе по балансу как? Хорошо. Нормально? Все, класс. Дашенька, давай пойдем дальше, кашуленьку. Поем. Кашуленьку, ой, кашуленьку, вышивала, вышивала. Ну вот мы завершили. Результат наших трудов вы смотрите прямо сейчас, а я с вами ровно через неделю. Паважаны калектыў, паважаныя жанчынкі вёскі Янкавічы, выказваем вам вялікую падзяку ад свайго калектыву. Дзякую вам за вашы цудоўныя песні. Мы спадзяемся, што вам спадабаецца тое, што мы зробім, і нейкі новы погляд на песні, якія спявалі вы, а зараз будзем спяваць мы.